Вітаю вас у эфіры навіны Віцебскай обласці, у студыі Артур Смалякоў. Галоўная інтрыга фестывалю мастацтва ў славянскі базар у Віцебску вырашыцца сёння ўвечары на ўрачыстым закрыцці форуму мастацтва ў цырымоніі ўзнагароджвання пераможцаў. Напярэдадні на сцэне летняга амфітэатра прайшоў другі фінальны дзень міжнароднага конкурсу выканаўцаў эстраднай песні «Фестывальны хіт». Для ўдзельнікаў з 15 краін свету вакальныя спаборніцтвы завершаны. Хто прэтэндуе на гран-пры і прэміі конкурсу, ведае наш корэспандэнт Вольга Шмаргун. По выніках першага фінальнага дня не цяжка было прадказаць, што барацьба за гран-пры конкурсу завяжацца паміж прадстаўнікамі Беларусі, Казахстана, Расіі і Мексікі. Выканаўцы менавіта з гэтых краін апынуліся ў лідарах. Аднак другі дзень вакальных спаборніцтваў нечакана змяніў увесь расклад. Ні расіянка, ні мексіканец не ўдастоіліся высокіх адзнак журы. Свае пазіцыі крыху здаў і беларус Алексей Грос. Песню Джона Бон Джові «It's my life» у яго выкананні журы ацаніла ў 77 балаў. У суме з вышэйшымі адзнакамі першага дня 157 балаў. Такі вынік пакідае Алексея лідарам творчага батлу. Аднак сам спявак яўна расстроены выступленнем, хотя и старается трымаць марку. Вчерашние 80 баллов, безусловно, обязывали. И было волнение, безусловно. Но я доволен. Конечно, если было 80 баллов, был бы больше доволен. Но как есть. Значит, есть над чем работать. Самакрытычным аказаўся і ўдзельнік з Казахстана Адам. На першых нотах ён ніяк не мог справіцца з хваляваннем. Аднак не ідэальнае, на думку конкурсанта, выкананне журы ўсё роўна ацаніла высока ў 78 балаў. Па выніках двух дзён казах толькі на 2 балы саступае лідару. Свое выступление оцениваю плохо. Я утром на репетиции спел намного лучше, нежели вот вечером, потому что утром не было такого волнения, а сегодня вечером прям переволновался, и вот прямо перед выходом у меня было такое, что аж я вот не мог вдохнуть полностью. Трэцяй па выніках двух конкурсных дзён стала ўдзельніца з Італіі Элеонора Вьекка. На 4-ю пазіцыю нечакана вырвалася спявачка з Малдовы Ганна Адабеску. Дзяўчына прызналася, што хутка стане маці, і менавіта гэта дапамагала ёй справіцца з хваляваннем. Я, если честно, впервые на конкурсе не так сильно волнуюсь. И на полуфинале, и вчера, и сегодня, впервые в жизни, в самом деле, меня не переполняли именно, не было страха. Была какая-то уверенность, что я не одна, нас все-таки двое. Пяцёрку лідараў вакальных спаборніцтваў замыкае грузінскі матча Андрэа Гвелесіані. Лёс гран-пры і 3 прэмій міжнароднага конкурсу выканаўцаў эстраднай песні «Віцебск-2016» вырашыцца сёння ўвечары. Цырымонія ўзнагароджвання пройдзе падчас канцэрта закрыцця фестывалю мастацтваў. Вольга Шмаргун, Кірыл Кайсберг, навіны Віцебск. Сёння таксама будуць аб'яўлены імёны пераможцаў 14-го міжнароднага дзіцячага конкурсу «Віцебск-2016». 20 юных спявачак з розных краін свету на працягу 2 конкурсных дзён дэманстравалі сваё майстэрства. Беларусь прадстаўляла 10гадовая Насця Жабко. Пераможцы конкурсу стануць вядомы падчас фінальнага канцэрту, а ўладальнік гран-пры прыме ўдзел у гала-канцэрце ўрачыстага закрыцця 25-го міжнароднага фестывалю мастацтваў. 100-тысячнага госця вітаў падчас міжнароднага фестывалю мастацтва ў славянскі базар у Віцебску гатэль «Рыдан». 25 год ён сустракае гасцей фэсту з розных куткоў свету, і для кожнага з іх становіцца утульным домам. Фестывальныя зоркі з задавальненнем вяртаюцца сюды зноў і зноў, упэўнілася Святлана Макаева. Гатэль «Рыдан» па праву стаў візітнай карткай горада. Знаходзіцца ён у гістарычнай частцы Віцебска, ды і сам будынак з'яўляецца помнікам архітэктуры 19 стагоддзя. За сваю 25гадовую гісторыю гатэль развіваўся і набываў вядомасць. 26 нумароў з усімі зручнасцямі, канферэнц-зал, басейн, сауна, пакой адпачынку, інтэр'ер з мілымі сэрцу дробязямі, чорна-белыя фатаграфіі горада і яго гараджан. Цеплыня і спакой. А яшчэ утульны рэстаран з добрай кухняй і разнастайным меню, дзе заўсёды шмат наведвальнікаў. Еўрапейскі сервіс і персанал, які стварае атмасферу гасцін и доброзычлівости до кожного своего клиента. Череда юбилейных дат в нашем городе не обошла стороной и наш отель «Рыдан». В этом году у нас двойной праздник. Во-первых, исполняется 25 лет нашему предприятию. Именно такой период времени верой и правдой мы служим продвижению имиджа родного Витебска на международной арене.
И по отзывам наших многочисленных гостей у нас получается это неплохо. Во всяком случае, 80% заполняемости гостиницы и рейтинг гостиницы 8,8 балла, которые сегодня, это высочайшие оценки в отельном бизнесе. 100-тысячным гостем стала народная артистка России Надея Бабкина. На працягу усіх сваіх прыездаў на славянскі базар і нават падчас транзіту праз Віцебск на іншыя гастролі абавязкова спыняецца ў любімым гатэлі. Гэта ганаровае пасведчанне, прызнанне адданасці артысткі Эридану. Мне вот, например, часто гастролирующему человеку и мотающемуся по всему свету хочется дома, побывать дома. Поэтому в любой здесь комнате я нахожусь как дома. Есть детали, которые мне очень напоминают моих родителей, моих тетушек, бабушек, дедушек. И поэтому я счастлива, что я бываю здесь. Я свою традицию не изменяю. Желаю Эридану процветать, быть гостеприимными, какие они есть. На самом деле, вы знаете, ничего дороже нет человеческих взаимоотношений. Люди, берегите эти очень важные, чувственные человеческие взаимоотношения. Все остальное пустое. Не тратьте время на пустоту. Перавагу Эридану аддаюць Алла Пугачова, Філіп Кіркораў, Ларыса Доляна, Тамара Гверцетэлі, Ваенга, Кім Брэйдбург, не пералічыць усіх зорак. Кніга водгукаў гатэлі пачынаецца з судзяжнасці народнага артыста Беларусі і СССР Уладзіміра Мулявіна. Эридан стаў месцам пражывання для замежных гасцей 74 краін свету, якія прыязджаюць сюды на дзелавыя сустрэчы, канферэнцыі, падчас вандровак па знакамітых месцах нашага краю. Штогод Эридан прымае ад 5 до 6 тысяч чалавек. Дэвіз гатэлі Эридан нязменны. Добры сервіс – гэта калі больш, чым чакаў. Светлана Макаева, Вячеслав Соловьёв, Леонид Табола. Навіны Віцебск. Урачыстае закрыццё фестывалю «Славянскі базар» у Віцебску адбудзецца сёння. Фінальны акорд 25-го міжнароднага фестывалю мастацтваў прагучыць позна ўвечары ў летнім амфітэатры. У заключным канцэрце прымуць удзел папулярныя артысты беларускай, расійскай, украінскай, нарвежскай і французскай эстрады. Адбудзецца ўрачыстая цырымонія ўзнагароджвання пераможцаў вакальнага конкурсу. На сцэну амфітэатра выйдуць уладальнікі гран-пры дарослага і дзіцячага конкурсаў выканаўцаў. Мы з Гродзеншчыны, з Маргонь, ёсць такі на Гродзенскай вобласці горад. Значыць, прыехала ў госці да дзяцей. Вось, і, канешне, як не абысці славянскі базар. Вельмі настрой выдатны, столькі цікавага убачылі, былі на адкрыцці. Увогуле, дзякуй Богу, што ў нас на Беларусі ёсць такое свята, дзе збіраюцца ўсе славяне. Это праздник для города, праздник для Беларуси вообще, потому что это знаковое событие. Я с Украины, город Кировоград, центральная часть Украины. Первый раз я была в Витебске на Славянском базаре, это 98-й год. И вот с тех пор 2016 год. Хочу сказать, что разница, конечно, большая есть в том, что очень много мероприятий сделали, которые очень довольны люди тем, что много пригласили мастеров, и мастера из разных стран, это замечательно, чудесно. Еще хочу сказать, что чем больше мастеров из разных стран, тем лучше, потому что именно искусство, оно объединяет народы всех стран. 25-й міжнародны фестываль мастацтва ў «Славянскі базар» у Віцебску сабраў больш за 5000 гасцей з 45 краін. Пра яго пісалі 500 журналістаў з 10 краін. Тэлерадыёкампанія «Віцебска» вяла прамыя трансляцыі з самых цікавых мерапрыемстваў фестывалю. Один фестываль на Віцебшчыне прыходзіць на змену другому. «Славянскі базар» гаворыць да сустрэчы, а вішнёвы фестываль у глыбокім шле прывітанне сваім гасцям. Фэст кісла-салодка ягады пачынаецца сёння і працягнецца цэлы тыдзень. Святочнае шэсце з удзелам вішнёвай каралевы, чэмпіянат па стральбе «Вішнёвая костка», забег вішнёвых слімакоў і кірмаш з удзелам галоўнай гераіні свята. Усё гэта ў праграме фэсту. Яго апошнія акорды прагучаць 23 ліпеня на центральной площади Глыбокага. В этом году у нас во время фестиваля состоится открытие скульптуры «Семья». Кроме этого, у нас участвует гораздо больше коллективов из зарубежья. День общественных объединений у нас тоже проводится впервые. Этновечеринка, которая будет проходить 22 числа, соберет много людей, тоже будут хороводы, мастер-классы, они тоже будут отличительные. Ну и есть некоторые традиционные уже мероприятия, например, такие как второй конкурс баянистов, который соберет тоже у нас из разных районов конкурсантов.
Вішнёвы фестываль ужо стаў брэндам Глыбоччыны. Гэта адзін з самых папулярных фэстаў рэгіёну, які ў гэтым годзе ўключаны ў каляндар турыстычных падзей Беларусі. Па дарогах вайны 41-го года аўтапрабег смаленскага беларускага зямляцтва сёлета ўпершыню ладзіўся па гарадах Беларусі. Калона з 10 машын стартавала ў Смаленску і праехала па месцах самых буйных бітваў праз гарады Орша, Мінск, Глыбокае, Полацк. У Віцебску удзельнікаў акцыі сустракалі на плошчы Перамогі. Яны ўшанавалі памяць загінуўшых і ўсклалі кветкі да манумента воінам-вызваліцелям. Сярод удзельнікаў аўтапрабегу дарослыя і дзеці, неабыякавыя да гісторыі свайго народа. Усяго 20 чалавек. Многія з іх упершыню наведалі памятныя мясціны беларускай зямлі. Везде можно было встретить понимание, желание помочь, рассказать, с нами проехать на этих машинах. Ну и все говорили о том, что будут ждать нас в следующем году, а мы со своей стороны всех пригласили к нам в Смоленск. В следующем году будем надеяться, что наш автопробег станет регулярным и ежегодным. Также проедем, может быть, немного по другому маршруту, чтобы увидеть все, по возможности, места боев, места захоронений, отдать дань памяти всем тем защитникам нашего Отечества. Было интересно посещать музеи, особенно вот в Минске. У меня мама в Полоцке родилась, мы в Полоцке были, тоже на экскурсию ходили. Вообще классно очень. Мне понравился больше всего Полоцк, потому что там мы ходили в музей, и он был там про Великую Отечественную войну, и там много интересного было. Праехаўшы некалькі сотняў кіламетраў па беларускай зямлі, удзельнікі аўтапрабегу накіраваліся ў канчатковы пункт свайго маршрута – горад Рудня Смаленскай вобласці. Першынство вобласці па баскетболе 3-3 фінішавала ў абласным цэнтры. Гэта 7-й турнір, які праходзіў у рамках славянскага базару ў Віцебску і ладзіўся пад адкрытым небам. У барацьбе гулівераў прымалі ўдзел каманды ветэранаў, прафесіяналаў і аматарскія калектывы вобласці. Аб усіх сюрпрызах і новаўвядзеннях, якія падрыхтавалі арганізатары, у рэпартажы Сергея Мисурагіна. Як і славянскі базар, баскетбольны турнір 3-3 дынамічна развіваецца. Вулічны баскетбол у абласным цэнтры імгненна заваяваў папулярнасць, знайшоў сваіх прыхільнікаў і выйшаў за рамкі гарадскіх спаборніцтваў. Зараз паказаць сваё майстэрства збіраюцца каманды з усёй вобласці і прыязджаюць ігракі з Расіі. Сёлетнія спаборніцтвы пабілі усе былыя рэкорды па колькасці удзельнікаў. В этом году соревнования вызвали неподдельный ажиотаж. Впервые у нас рекордное количество команд, мы перевалили за 50. Команды принимают участие со всей области в 5 категориях. Юноши, девушки, мужчины, женщины и ветераны. Летом усе адпачываюць ад вялікага баскетбола і сабраць каманду з 3 чалавек вялікай цяжкасці не выклікае. Сябе паказаць і ўбачыць, на што здатныя сапернікі імкнуцца як сталыя, так і зусім юныя ігракі. Бескампрамісная спрэчка ішла адразу ў 5 узроставых групах. Паражэнні чаргаваліся з перамогамі і прагі барацьбы менш не станавілася. Первый матч мы проиграли, но второй, я думаю, что мы победим обязательно. А почему проиграли? Чего не хватило? Ну, наверное, нам не хватило командного духа, и мы просто недооценили соперников. З нецярпеннем чакалі гэтых спаборніцтваў і каманды ветэранаў. Любімая гульня пастаянна цягне іх на баскетбольную пляцоўку. Вопытныя ігракі аддаюць усе сілы і змагаюцца да апошняга, а таму іх паядынкі выклікаюць непадробную цікавасць у балельшчыкаў. С детства занимаюсь баскетболом, общаюсь с ребятами, встретиться, поговорить, поиграть, вспомнить как бы былые навыки, что забыл, что не забыл. Ну и хорошо провести время. Спорт, здоровый образ жизни всегда приветствуется. У выніку у спрэчцы юнакоў і дзяўчынак першынствавалі каманды кіраўскай школы Віцебскага района. У жанчын перамагла каманда «Фрэш», касцяк якой складалі выхаванкі з дзюшар нумар 4 Віцебска. А ў мужчын мацнейшым стаў калектыў «Паўтонны», дзе выступілі былыя ігракі віцебскага лакаматыва. Сергей Мисурагин, Леонид Табола, Навіны Віцебск. Сапраўднае светлавое шоу устроила фестывальнаму Віцебску надвор'е. Начное небо раскветили учора бліскавіцы Маланкі. Навальнічны фронт праходзіў па ўсёй тэрыторыі вобласці. Моцная навальніца з дажджом і парывамі ветру адзначалася ў асноўным ва ўсходніх раёнах. Такія складаныя метэаумовы выклікаў цыклон, які рухаўся з Украіны.
У Сяну и Езярышче выпала декадная норма опадка у крыху менее и у Витебску. Были обесточены 15 линий электропередач, больше за 200 трансформаторных будок, 85 населенных пунктов и 9 фермов застались без электроэнергии. Найбольш потерпели Лёзнинский, Докшицкий, Ушацкий, Шумилинский и Аршанский районы. Синоптики не суцяшаюць. Складаныя погодныя умовы з моцнымі дажджамі, градам і навальніцай будуць адзначацца на працягу ўсяго тыдня. Такое надвор'е абумовіць цыклон, які будзе рухацца на паўночна-заходнюю частку России. Крыху пахаладае, і толькі бліжэй да выходных на тэрыторыю вобласці стануць паступаць цёплыя паветраныя масы. Тэмпература павысіцца, аднак не выключаны дажджы. И на этом выпуск новин завершены. С вами развітваўся. Прогноз надвор'я прадстаўляе компания «Макдональдс». Гуляй и весяліся кожны дзень с Happy Meal. Приготовься к невероятным приключениям с Happy Meal. Удивительные животные гопсмаки ждут тебя в Макдональдс. В ближайшие сутки по области чакаецца воблачнае с прояснениями надворья. Ночью по усходе, днем месцами короткочасовые дожди, у особных районах навальница. Ветер паўночна-заходний 5-10 метров за секунду, при навальницах порывы до 14 метров. Температура поветра ночью плюс 10-15, днем 17-22 тепла. У Витебску таксама воблачна с прояснениями, короткочасовые дожди, магчыма навальница. Температура поветра ночью плюс 13-15, днем каля 18-20 градусов со знаком плюс.